Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Маю добрыя навіны. Дзякуючы вашай падтрымке мы прыдбалі яшчэ адзін вось такі квадракоптер. Гэта DJI Mavic 2 Zoom. А трошкі раней мы таксама, дзякуючы вашай падтрымке, прыдбалі для яго комплект аксесуараў, які ўваходзіць, акрамя гэтага зручнага кофра, яшчэ дадатковыя акумулятары, зарадныя прылады, запасныя прапеллеры і іншае. Таксама мы прыдбалі карту памяці для гэтага квадрыка. Цяпер усі, каму мы абяцалі, атрымалі і разам з гэтым атрымаюць свае квадракоптеры. Хачу падзякаваць кожнаму, хто прымаў удзел у зборы сродкаў на гэты квадрык. Усім, хто дапамагаў і дапамагае Збройным сілам Украіны. Мы разам з вамі зноў зрабілі вельмі важную справу. Мы разам з вамі яшчэ раз трошкі наблізілі перамогу. А перамога будзе. Я даведаўся. Наколькі важныя у вайне супраць маскоўска-рашысцкіх акупантаў вось такія квадракоптеры, вы мелі магчымасць пераканацца ў маім папярэднім відэа, дзе я апублікаваў эксклюзіўны запіс працы вось такога квадрика. І москаля немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їх бачать пацани, одним кацапом менше, а вторий насирав штани. Усім, хто цікавіцца, спасылка ў апісанні пад відэа. А таксама разам з гэтым квадракоптерам на фронт снайперам адпраўляецца вось такі тактычны каремат амерыканскай фірмы Термарест, які мы прыдбалі таксама дзякуючы вашай падтрымке. Наш наступны праект гэта снайперскі прыцэл. Такі ж самы, які мы ўжо набывалі і перадавалі на фронт у лютым. Гэта Штайнер М5XE у мадыфікацыі G29. Такі прыцэл каштуе прыблізна 3000 еўра. І ён прызначаны для працы вялікімі калібрамі з вялікіх дыстанцыяў, што дапамагае зберагчы жыццё і здароўе хлопцаў. Бо ім не трэба цяпер падбірацца блізка да варожых пазіцыяў, а ёсць магчымасць працаваць з адносна бяспечных дыстанцыяў. Такі прыцэл акупае сябе літаральна з першага ж разу, бо жыццё і здароўе воінаў, яно вышэй любых грашэй. Далучайцеся, рэквізіты вось тут пад відэа, а таксама ў апісанні да канала. Працуем. З вами Кастусь. Слава Украіне! Жыве Беларусь!